Калі ўсярэдзіне пахмурай восені раптам выдараецца сонечны дзянёк, так лёгка і прыемна прыгадваць мінулае. 100 мільёнаў гадоў таму на месцы сучаснай цэнтральнай Еўропы плёскалася цёплае мора. Як вядома, на дно мораў і акіянаў увесь час асаджваюцца розныя цвёрдыя часціцы, з якіх фарміруюцца марскія адклады. Навукоўцы вылучаюць некалькі крыніц гэтых цвёрдых нерастваральных адкладаў. Па-першае, вада пераносіць з сушы ў азёры, моры і акіяны велізарныя колькасці цвёрдых матэрыялаў – пяску, гліны і іншых. Гэты працэс добра бачны на аэраздымку заліва Качэмак на Алясцы. Вецер таксама ссоўвае цвёрдыя часціцы на сотні кіламетраў. На гэтым здымку мы бачым пустэльны пыл над Суданам і над Чырвоным морам. Падчас вывяржэння вулкана з яго жарала выкідваюцца аблокі вулканічнага попелу. Вось вывяржэнне вулкана Этна на востраве Сіцылія ў 2002 годзе, знятае з касмічнай станцыі. Паколькі вулканы часта знаходзяцца на выспах або паблізу ўзбярэжжа, то большая частка цвёрдага вулканічнага рэчыва трапляе ў ваду і асаджваецца на дне мора ці акіяна. На здымку вывяржэнне вулкана Огастын на Алясцы ў 2006 годзе. Яшчэ адной істотнай крыніцай цвёрдых адкладаў з'яўляюцца адломкі ракавін і шкілетаў марскіх насельнікаў. Пра іх мы распавядзем падрабязней. Для ілюстрацыі нашага апавядання мы скарыстаемся малюнкамі з кнігі «Мастацкія формы прыроды» віднага нямецкага вучонага-натураліста Эрнста Хекля. Многія марскія малюскі маюць разнастайныя па форме цвёрдыя ракавіны, якія цалкам або ў выглядзе адломкаў назапашваюцца на марскім дне. Цвёрдыя шкілеты ёсць у губак, водных шматклетачных жывёл і ў марскіх беспазваночных жывёл, каралавых паліпаў. Гэтых жывёл можна ўбачыць няўзброеным вокам у моры ці у акіянарыі. Вось фатаграфіі каралаў, зробленыя ў Сіетл акварыум. Але таксама існуе разнастайны свет нябачных воку мікраскапічных істот, адкрыты нідэрландскім вучоным Антані ван Левенхукам пры дапамозе мікраскопа. Звярніце ўвагу на невялікі прадмет, які Левенхук трымае ў руцэ, на партрэце нідэрландскага мастака Яна Верколье. Гэта мікраскоп, у якім ёсць маленькая лінза і дзве шрубы, якія дазваляюць мяняць распалажэнне разглядаемага ўзору. Аднойчы Левенхук вырашыў даследаваць з дапамогай свайго мікраскопа кроплю дажджавой вады і выявіў у ёй мноства жывых арганізмаў, якіх ён назваў анімаль-куль. У наш час мы называем іх мікраарганізмамі. Мы можам бачыць іх на гравюры, зробленай Джонам Пасам з ілюстрацыі Дэньеля Дода. У акіяне жыве мноства ракавінных мікраарганізмаў, аднаклетачных жывёл, навуковая назва якіх фарамініферы. З іх ракавін складаецца фарамініферавы глей, які пакрывае каля 50% плошчы дна сусветнага акіяна. Дарэчы, крэйда, якой мы калісьці, бывала, пісалі ці малявалі на школьных дошках, складаецца ў асноўным з ракавін выкапнёвых фарамініфер. Крэмній-змяшчальныя шкілеты ёсць у прамянёвікаў ці радыялярый, адных з самых распаўсюджаных марскіх аднаклетачных жывёл. Адміраючы, радыялярыі спачатку назапашваюцца ў выглядзе глею, а затым пераўтвараюцца ў крэмніевыя пароды.
каля 90% вядомых прамянёвікаў гэта вымерлыя выкапнёвыя віды. Іх выкарыстоўваюць геолагі для вызначэння ўзросту асадкавых парод. Некаторыя расліны, а менавіта мікраскапічныя багавіння, дыятомавыя ці крамяністыя водарасці, таксама маюць цвёрдыя крэмній-змяшчальныя абалонкі. Дыятомавыя водарасці жывуць ва ўсіх вадаёмах нашай планеты і па розных разліках вырабляюць ад 20 да 50% кіслароду, якім мы дыхаем. На здымку прафесара Гордана Тэйлара можна ўбачыць, як выглядаюць пад мікраскопам дыятомы, якія жылі паміж крышталямі марскога лёду у затоцы Макмёрда ў Антарктыдзе. І мы не можам не расказаць яшчэ аб адной крыніцы цвёрдых марскіх адкладаў. Гэта гідратэрмальныя крыніцы, якія яшчэ называюць курцамі. Калі ля вулканічна актыўных месцаў у марскім дне ёсць расколіны, праз іх можа адбывацца выкід геатэрмальна нагрэтай вады з мноствам раствораных у ёй мінеральных рэчываў. Гэтыя рэчывы фарміруюць горныя пароды і паклады мінеральных руд на дне мораў і акіянаў. У залежнасці ад хімічнага складу вады, якую яны вывяргаюць, курцы падзяляюцца на чорныя. Злева чорны курэц у Ціхім акіяне каля Новай Зеландыі. І белыя. Справа белы курэц у Ціхім акіяне каля паўночных Марыянскіх выспаў. Такім чынам, марское дно шмат мільёнаў гадоў таму, зрэшты, як і ў нашыя дні, было пакрытае шматметровым слоем цвёрдых марскіх адкладаў. Сённяшні від Еўропы і яе рэльеф сфарміравалі вулканічная актыўнасць і рух тэктанічных пліт. Асадкавыя пласты, якія сфарміраваліся ў глыбіні дагістарычнага акіяна, паступова сталі сушай. Падземныя штуршкі спрыялі з'яўленню расколін. А потым ужо вецер і вада, дажджавая і рачная, сфарміравалі асобныя мудрагелістыя скалы і цэлыя скальныя гарады. Зараз мы распавядзем пра адзін з іх – Адэршпах, які размешчаны на паўночным усходзе Чэхіі недалёка ад мяжы з Польшчай. У даўнія часы Адэршпах служыў схованкай для мясцовых жыхароў у часы ўзброеных канфліктаў і войнаў. А з канца 18 стагоддзя скальны горад стаў папулярным месцам для шпацыраў, свецкіх кавалераў і дам. Мы можам бачыць іх на акварэлі чэшскага каноніка і мастака Яна Антаніна Венута і на літаграфіях нямецкага мастака Карла Матыса. Вядома, што вялікі нямецкі паэт Йохан Вольфганг фон Гёте любіў вандраваць. У 1790 годзе ён наведаў Адэршпах. Цяпер тут на адной са скал усталяваны яго бюст. У першай палове 19 стагоддзя Адэршпах належаў Людвіку Карэлу Надгернаму. Ён пабудаваў сетку турыстычных сцяжынак, альтанак і масткоў паміж скаламі Адэршпах, якія выкарыстоўваюцца да нашага часу.
Сям'я Надгерных вядомая з 17 стагоддзя. Яе прадстаўнікі былі рамеснікамі і гандлярамі. У 1838 годзе, як паспяховы прадпрымальнік і землеўладальнік, бацька Людвіка Карла атрымаў тытул двараніна. Людвік Карл Надгерны быў пасвечаны ў рыцары 8 верасня 1865 года з тытулам фон Борутын. З 1933 года Адаршпахскія скалы ахоўваюцца дзяржавай як нацыянальны запаведнік. І напрыканцы давайте просто прагуляемся па восеньскім Адаршпаху. Адразу каля ўвахода на тэрыторыю запаведніка знаходзіцца празрыстае бірузовае возера, на месцы якога калісьці была жвіроўня. Адной з найбольш знакамітых з'яўляецца скала пад назвай Цукровая галава. Яе аснова вузейшая за вяршыню. Знізу 3 метры, зверху 13 метраў, вышыня 52 метры і прыкладная вага 40 тонн. Уваход у скальны лабірынт упрыгожаны гатычнай аркай, узведзенай у часы Людвіка Карла Надгернага. Прайшоўшы праз яе, па вузкай сцежцы паміж высокіх скал можна патрапіць на плошчу сланоў. У 1844 годзе у Адаршпаху была моцная паводка, у часе якой вада ўзнялася амаль на 2 метры. У гэтым скальным горадзе дакладна маглі б жыць эльфы і гномы. Уявіце сабе іх казачны свет і адпачніце ад цяжкасцяў нашага часу.